Аномальне спякотное надвор'я захаваецца ў Магілёўскай вобласці да канца тыдня. Па дадзеных абласной метэаслужбы, сярэднесутачная тэмпература будзе перавышаць кліматычную норму для гэтага часу. У пятніцу слупкі тэрмометраў дасягнуць 30-градусныя адзнакі. Да таго ж, надвор'я па ўсходу вобласці будзе вызначаць неўстойлівая паветраная маса. Магчыма, штармавая абстаноўка, папярэджваюць сіноптыкі. Верагодна, ўзмацненне ветру да 20 метраў за секунду, ліўні, град і навальніца. У суботу і нядзелю градус толькі павысіцца, тэмпература паветра плюс 32. Асадкі пройдуць месцамі, дарэчы, апошнімі днямі дажджы ідуць часта, аднак, як адзначаюць спецыялісты, іх колькасць усё роўна не хапае для рэгіёна.